Together we can touch the stars. I know that we will see December. 'Cause when it's all over, the love that you give will be there to guide you in every way. Вітаю вас, шановныя сябры. Сёння, як мы і дамаўляліся, будзем спрабаваць атрымаць нашы дасягненні ў гэтай гульне і паспрабуем зламаць трошкі яе і атрымаць адразу два. Ну што, уперад? Спадзяюся, музыка вам падыходзіць як мага лепей. Не збыт громка, не збыт ціха. Так, гульня запускаецца, добра. Итак, які ў нас на сённяшні дзень план? Прыгадаю, што мы скончылі апошні стрым у Угоршчыне, а самыя вялікія заказы даюць акурат такі ці з Расіі, ці з Великабрытаніі. А для гэтага нам трэба туды неяк перанесціся. І, канешне ж, не правафліць, калі ласка, ось. Стокгольм, Кардзіф. Добра. Так, а гэта значыць, што мне трэба неяк перанесціся ў Стокгольм, і ў мяне ёсць на гэта 13 гадзін. Ну, калі вы разумееце, добра гэтую гульню, вы ведаеце, што не атрымаецца так хуценька пераехаць з Угоршчыны, так, дзе я знаходжуся, ў Швецыю. А таму мы спрабуем рабіць наступнае. Мы ідзем у пакупку гаража. Так. Ідзем у Стокгольм. Дзе ён тут? Не тое, так. У Стокгольму што, нема? А не, у Стокгольму у не ёсць гараж ужо. Там мы просто пераносімся туды. Гэта стала трошкі, ведаеце, лягчэй. Я б казаў нават не трошкі, а так значна лягчэй. А, Стокгольм. І едзем. 2000 еўра. Спадзяюся, ўсё гэта спрацуе. Аўторак 11:10, а я забыўся, якой час быў. Дагэтуль. Ну-ка. І што мы тут маем? О! Гэта працуе! Ну, геймхак, што тут казаць? Окей, рушаймо. Такім чынам, зараз мы выканаем заданне, якое будзе каштаваць нам 133 000 еўра. Спакойна атрымаем два дасягнення, якія планавалі. Skręć w lewo. У-у-у. Jedź prosto. Skręć w prawo. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. 29 километров нам до базы. Zjedź w prawo. Воу.
Znam trasę. Ой. Лишь я дурень. Адвярнуў сваю увагу на гэты грузавік, які быў побач. Прыехаў поворот. Ну яшчэ адзін. Блядь. А і ў гэтай гульні проста неверагодны. Я часам думаю, што ён проста не заўважае гульца, які тут едзе. Бо перастройваюцца гэтыя NPC так, нібы мяне няма побач з імі заўсёды. Ці я ў полі іх зроку знаходжуся, ці не, але гэта іх дакладна не турбуе. Так, добра. Мы наближаемся до развороту. Na rondzie zjedź trzecim zjazdem. Зноў ён так медленно круціць гэтае стырно, што такое ўражанне, быццам ён не еў з утра. Zjedź z ronda. Ну ты капец. Што мяне гэты NPC напружваюць зараз. Адзін перастроюся, зараз я ўжо чакаю, што іншыя таксама будуць гэта рабіць. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Трошки так ведаеце, парушаем рэжым і замест 70-110. Ну, трошки спяшаемся, но хочется хутенько атрымаць гэтае дасягненне. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Ostry kut. Króci. Przygotuj się do A skrętu уже w приехали? prawo. Добре. Skręć Уже на w lewo. месте. Лодки. Zadanie wykonane. Odmeldowuj Люблю się. лодки. Może калісьці Do dzieła. стану багатым. Куплю собі лодку. W drogę. Ну што, нас чакае доўгая подорож, калі не памыляюся, гэта будзе цягнуцца каля 2 гадзін.
Добра, што добрая музыка грае у ушах. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Ну ось і зноў. Бум. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo, a następnie skręć w lewo. Два разы ўлева. Skręć w lewo. Спадзяюся, нікаму не трэба будзе налева тут скіроўвацца, каб мяне падбіць. Слухайце, што-то сёння доўгі ранак, ніяк не магу прачнуцца. Спадзяюся, што вы прасыпаеце лепш за мяне. Trzymaj się prawej strony. З Швецыі ў Брытанію. Па Trzymaj się выніку lewej гэтай паездкі, апроч таго, што ў нас будзе дастаткова грошай, каб выканаць 2 дасягнення, мы яшчэ будзем здольныя купіць гараж. Зараз толькі трэба падумаць, дзе яго можна купіць. Менты. Jedź prosto. Паўсюль гэтыя менты ездзяць, навошта іх так многа тут зрабілі? Яны ж толькі перашкаджаюць. Так бы мовіць, порцююць геймплей. Ну каму гэта трэба? Эй! Не заўважу, што не працуе круиз-кантроль. Добра, пагналі. Плюс 5 кіламетраў ад ліміту і спакойна паехалі. Нас чакае доўгая дарога. Дарэчы, калі вы глядзіце першы раз, у мяне ёсць пытанне да вас. Мажліва, вы ведаеце на яго адказ. Бо яно мне патрэбна, гэты адказ мне патрэбен, каб атрымаць 2 дасягнення, якія я пакуль не разумею. Дакладна мы маем дасягненне, якое маецца ў Steam, яно называецца Pathfinder. Так, і яно вымагае ад гульца 100% выведанай мапы. Калі вы побачыце з правага боку ўнізе гэтая мапа, так, і праеханая дарога адмечаецца жоўтым. Але не ўся, вось бачыце, там такі чатырохкутнік шэры. То бок я там не быў, а гэта якаясьці база. І у мяне такое пытанне наступнага кшталту, што калі ў мяне застаюцца невялічкія кавалкі дарогі, напрыклад, гэта заўсёды дарожныя развязкі, так, там ёсць мноства закуточкаў, а таксама гэта базы, якія не разведаныя. Я там не быў ніколі, не браў ніякіх заказаў. То бок, да чаго я скіроўваюся? Да таго, што ці патрэбныя такія дробныя кавалкі таксама выведваць, каб атрымаць гэтыя 100%. Бо калі так, разумееце, што гэта achievement, які не самы рэдкі, але ўсё ж такі даволі будзе складана. Не тое, каб даволі, але я хіба што здохнуцца ад старасці. Бо каб выканаць зараз гэта ўсё, ну, патрэбна не адзін дзень свайго жыцця на гэта страціць, менавіта страціць.
Ось. Другое питання тичиться фарби. Фарби грузовика, так, ці тягача. Jedź prosto. Бо треба там, калі не памыляюся, зрабіць нейкі свой металік, пафарбаваць цягач у гэтую фарбу. Вось. Я дагэтуль ужо рабіў дастрымоў. Гэтую спрабаваў атрымаць гэта дасягненне, але калі фарбую, нічога не атрымліваецца. Я, на мой погляд, кастомны, ён металік, але не. Тосьці тут не граю такім чынам, як гэтага такая ж гульня. То бок, два пытанні. Ці на 100% адсоткі выведаванай мапы патрэбна выведваць кожны кавалак дарогі і базы все, а другое гэта фарба металік. Як яе зрабіць кастомнай, каб прайшоў залік у дасягненні. Калі ведаеце, то, калі ласка, напішыце ў чаце ў каментарах. Слухайте, а агулам, дзе праходзіць наш шлях? Мы едем по Швеции, с Швеции мы едем у Данию, так, Германия, Бельгия, далей пролив и Британия, добра. Дорога будзе не новая, усё ўжо выведана там, выведана. Тому просто будем ехать. Периодично спыняючыся непрыпыханька падпачыць і паспаць. Хотелось бы, конечно, трохи хутчэй перадвигацца, але 85 гэта максимум. По Швеции. Мажліва, там недзе ў Брюсселі, калі не памыляюся, у Бельгіі будзе 90 ліміт. Паколькі у нас не хуткі заказ, не срочный, то в таким разе будем ехать по лимитах, каб не атрымаць экстра штрафаў, і не упісацца недзе там у сустрэчную машину. Jedź prosto.
А цікаво, ці зрабіць мне пасля гэтага стрыму што-небудзь такое скарочанае на шорты, каб зжаць гэтыя 2 гадзіны ў 30 секунд. Што з гэтага атрымаецца, цікава. Трэба будзе паспрабаваць. Пампаваць гэтае відэа потым сабе на комп і зрабіць такі кароткі ролик. Jedź prosto. Trzymaj się prawej strony. Lights are lit and they're sweet on your embrace. One everything I dare. Lights are out and there's time to your embrace. Zjedź w prawo. Jedź prosto. Jedź prosto.
Да что за холера такая, а? Расстроился у левую, яны поехали ж хутчэй. Расстроился у правую, зноў тормозить. Jedź prosto. Ой. Слухайте, як на реальній дорозі, аби подпереть тільки. Каб не дать нормального проехать. Обов'язково треба вклиниться і притормозить. Jedź prosto. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo.
prosto. Ой, вже стомленість висока. Скоро треба шукати місце для спання. Надеюсь, тут у нас есть некая. Далее. Так, это мы проезжаем. Тут знову с места. Тут. И тут. Хотя не вельми часто, то бок. Я так хочу, что проблем не будет. Калі мы дачакаемся чырвонага стану, і ўжо тады будзем шукаць на першым з'ездзе, дзе можна паспаць. Калі што-то тапку ў падлогу і 120 на спідометр. Сёння мы дакладна ў танкі гуляць не будзем. Па-першае, бо няма настрою, па-другое, лічу, што гэты квест, які мы зараз выконваем, ён зацягнецца гадзіну на 2, а можа і болей. Падаецца так, што нават болей. Так, бо праехаць больш за 2000 кіламетраў гульнявых, канешне. Потым купіць гараж і ўсё наладзіць там. То бок 2,5 гадзіны выйдзе на гэта ўсё. Jedź prosto. Трэба якийсь заказ узяць на Мальме. Гэта хіба што не адзін горад, які застаўся ў Швецыі не разведаны. Выведаны. Хіба так па-беларуску будзе, як на украінскай. Выведка ж. То бок адзін горад, які не выведаны ў Швецыі. Если не помыляюсь, мы уже наближаемся до Дании, так? Бо Мальме, так, Копенгаген попереди. Ух, такие дорогие проезд, 172 евро. Мост. Оу, які пригожий, матка боска. Тільки поглядите на гэта. Як мы удало тут пересекаем гэтае море. Хотя ніколі не помыляюся, гэта мост агулам самы вялікі ў Еўропе, так? З Мальме у Копенгаген. Тоді курва там. Не, адресовки не хапаю, глядите. О, зараз униз.
Але ж прыгожа. Люблю за гэтую гульню. Яна вельмі прыгожая такімі рэчамі, ведаеце? Уже не першы раз, калі такое адбываецца. Я ўжо на гэтым мосце бываў што раза 4-5. Але ўсё ж такі ў гэтую гадзіну, калі сонца знаходзіцца над Капенгагенам, гэта выглядае вельмі прыгожа. Jedź prosto. Ну, уже позяхаем. Мы наближаемся до кропки адпачынку. Ну-ка. Колькі у нас яшчэ будзе? Гэтая і наступная маецца. А там доўгі перерыў, не? Горад. Доўга сюды. Ну добра, калі што там адпачнем. Не на гэтым прыпынку. Так, только не перестраивайся у меня. Добро, проехал. А мы едем далее. Нам направо не треба. Там будзе кавалак зноўку платнай дарогі. З адпачынкам, з зоны адпачынку, можа быць там. Jedź prosto. Так ладно, там будзем уже чырвоныя сталі акурат. То бок пасля аплаты дарогі. Калі я добра разумею. За першы дзень мы такі даволі много кіламетраў пераехалі. Калі не памыляюся, праехалі каля 600-700. Бо зараз 1670. Калі даедзем, там будзем 50-600. Так. Маю на ўвазе 1600-1650. Вось. А мы стартавалі, калі не памыляюся, з 2300. То нормально так яшчэ. Вось яна. Зона адпачынку набліжаецца. Так, спачатку аплата, а потым ужо непасрэдна зона адпачынку. Фіхамуем. Трэба ўзяцца правее, калі я разумею ўсё добра. Ага, недзе там. Гледзячы па мапе, недзе з правай боку будзе акурат перад выездам з зоны. Хоп, 234 евро, божухна. Дзе вы такія грошы бераце? Вось яна шэрая, так? Угу. Незвычайна шэрая зона адпачынку, но звычайна неяк такая. Так, вочы. Давай уже мапу, ага. О, іншая справа. Адпачываем. Так, адпачылі трошки. Нікога нема. Ось гэта нумар. Толькі што была такая громада, а зараз пустая дорога. О, вось гэта мост. Толькі паглядзіце на гэта. Электрогенераторы стаяць. Ну, прыгожа ж выглядае, слухайце. А? Хто можа быць супраць?
Глядите, якая прыгажосць. І мора на абодва бакі. З краю ў край. Ну-ка. Поднимаемся вверх. Вот это максимально. Так, у нас тут раница, так. Мост Великий Бельт. Но текстурка, конечно, мора такая себе. Хмары, хмары, хмары. Такая лодочка. Ой, там маяк навіть есть. О, подобается. Погнали далее. Ну что, 1650 было, так? Или на стартанули? Зараз поглядим, колькі километров осилим на день другим. Jedź prosto.
Trzymaj się lewej strony, a następnie jedź dalej prosto. Jedź prosto. Trzymaj się lewej strony, a następnie jedź dalej prosto. Jedź prosto. Looks like a blink of an eye's not enough. She'd rather be staying for days now. I'd rather fix it than mess up again. She'd rather be burning it all now. I know it will end up in anger. I don't think we grew up, we just became older. She's aiming her words right into fire. I don't think that bullets will bring back desire. Ой, колькі часу губляецца просто ў дарозе, а? Ведаеце, ніколі б не змог быць дальнабойшчыкам. Менавіта з гэтага, бо трэба быць адзіноць і так доўга. Нешта там сабе ў галаве круціць, як зараз вось музыка грае, але што з гэтага? Ну дзень так, ну два і ўсё. А яны ж там месяцамі часам не бываюць у хаце. У кого сям'я, то і сям'ю не бачыць. Тыдзень ці два. Такое сабе, канешне, я б так не хацеў жыць. Ну і не жыву, дарэчы. Не хапае з кім пагаварыць. Добра было б, каб нехта нешта ў чаце пісаў. Пасядзелі б, пагутарылі б. Ну, прыемна ж з нармальнымі людзьмі спілкавацца, так? Развіваць, так бы мовіць, свае камунікацыйныя навыкі. Напрыклад, бы паабмеркавалі б нейкае кіно. Вось, дарэчы, я зусім недавно, можа быць, там дня 4-5 таму паглядзеў «Дзюну» другую. Так бы удакладніць, першая частка мне зайшла, добры фільм аказаўся, месцамі, такімі дробнымі месцамі нуднаваты, але цалкам добрае, годнае кіно. А вось другая частка, наадварот, яна падабаецца астатнім, так, вельмі добрыя водгукі ва ўсім інтэрнэце, у большасці сваёй, але вось, калі казаць пра мяне, то не, я не згодны, напрыклад. Фільм атрымаўся больш экшоністы, але змястоўна вельмі кепскі. Вось, шчыра кажуцца, ну кепскі, бо адзінае, што адбылося ў гэтым фільме, гэта нейкая эвалюцыя такая, ну, і то ідэйная. Уявіце сабе, на працягу 2,5 гадзінаў назіраць над эвалюцыяй Пола Атрейдзіса, так? Маці ягоная, калі мы будзем казаць пра эвалюцыю маці, то не, яна адбылася толькі знешне.
унутраная, і яна ўжо адбылася яшчэ ў першай частцы. А вось з Полам Атрейдзесам гэта адбылося ў другім фільме, і ўсё. Увесь астатні сэнс гэтага фільму, бойка, спецэфекты і не ведаю, Харконін. Ну так, яшчэ выявілася і адна таямніца, якая была неачаканая, я б так мовіў. Так. Рассказывать тут не буду, бо я адзін сяжу. Сам сабе не буду спойлерить. Калі вам цікава, то, конечно ж, подписывайтесь на канал. Будем абмяркоўваць гэта ўсё на стрымах. У жывым эфире, так сказать. Бо я уже казаў на самым першым стрыме, где мы знаёміліся, што мне ў эміграцыі вельмі не хапае. Вельмі не хапае камунікацыі з сваякамі, з беларусамі, дакладней казаць. Вось, але я б таксама добра так бы паразмаўляў з украінцамі, бо падтрымліваю Украіну з 22-го года. Гэта для мяне must have. Вось, я разумею, конечно, што украінцам многім, а можа нават і большасці украінцаў цяжка, ім зразумець цяжка, што вольныя беларусы гэта не сённяшні казачны рэжым, які маецца на тэрыторыі Беларусі. І вялікая колькасць вольных беларусаў вымушана жыць у эміграцыі, таксама як і я. То бок, гаўно дзеецца, і, на мой погляд, вінавата ва ўсім гэтым Расія, якая захапіла кантроль над Беларусю. Бо у мяне нават сёння няма падстаў ніякіх, акрамя юрыдычных якіх-небудзь там дакументаў, гэтак далей, якія пацвярджалі, што Беларусь на сённяшні дзень гэта сапраўды незалежная дзяржава. На мой погляд, не, абсалютна не. А гэта, конечно, робіцца сумна. Што казаць? Ось, таму, ў прынцыпе, пачаў стрыміць, каб знайсці людзей адпаведнага сабе мышлення, так, мыслення нейкага, ідэйнасці. Вось, каб развіць гэтую сетку. Ну і, канешне, я раблю гэта на беларускай мове для таго, каб пашыраць беларускамоўную прастору, каб людзі, якія, напрыклад, як сам, бо менавіта гэта стала штуршком для мяне, што я калі шукаў нешта апроч расійскага контенту датычна танкаў, датычна Евротрак-сімулятара, і слухацца не знайшоў. Няма, агулам няма. Гэтыя две гульні яны мне падабаюцца, я ў іх гуляю рэгулярна зараз. І хацелася б гэтым контентам дзяліцца, асабліва, як я ўжо казаў, знайсці людзей, якія таксама цікавяцца гэтым контентам і наладзіць гэту беларускамоўную прастору, каб адмовіцца ад расійскага, бо на маім прыкладзе, на прыкладзе маёй краіны, расійскамоўны контент, расійскамоўная прастора гэта агрэсіўная прастора, яна захоплівае і вынішчае цалкам усё сваё нацыянальнае, якое з'яўляецца вельмі багатым гістарычна і практычна. Trzymaj się lewej strony. Trzymaj się lewej strony. Левай стороны, добра. Левай так левай. Вось. Менавіта для гэтага я раблю так для сябе. У асноўным для сябе, пакуль ёсць на гэта час, пакуль на гэта ёсць сілы, пакуль агулам гэта мажліва, то я гэта раблю пакуль для сябе. Вельмі спадзяюся, што знойдуцца людзі, якія, як я, патрабуюць гэты контент, патрабуюць гэтай нерасійскай прасторы, галоўнае, таму што я нацэльваюся не толькі на беларусаў. Я ўжо казаў на першым стрыме, што сапраўды беларусаў не так шмат, асабліва тых, хто цікавіцца і
гатовы як гэта бы сказаць, гатовы аддаць нейкія адпаведныя высілкі на тое, каб развіць беларускае, развіць тое, што не хапае сёння. Украінцы гэта адразу зразумелі пасля вайны, пачатку вайны. Яны адмовіліся ад расійскага, яны адмовіліся ад падтрымкі агулам расійскамоўнага контенту. І гэта добра. Я лічу, што павінны з'явіцца больш разнастайныя, больш цікавыя за расійскія крыніцы. Бо, насамрэч, калі так задумацца, краіна гэта 40 мільёнаў чалавек, так? Беларусь гэта дадаткова яшчэ 8. На жаль, это толькі 8 засталося з 10 мільёнаў. Пры гэтым усім сярод беларусаў 98% валодаюць расійскай мовай, выключна на ёй размаўляе больш за траціну і не разумее нават беларускую сваю родную мову, хаця з другого боку трэба яшчэ прылічыць, колькі з гэтых людзей з'яўляюцца непасрэдна беларусамі, бо у савецкі час вельмі распаўсюджана было пераезд расейцаў на тэрыторыю Беларусі. І сёння гэтыя людзі лічаць сабе беларусамі, а насамрэч з'яўляюцца ўсё ж такі нашчадкамі. Ай, галера нам направа. Запиздзіўся. Прабачце. Лічаць сабе беларусамі, бо маюць сіні пашпарт. І пры гэтым яны агулам нічога не разумеюць. Не толькі мову, але і культуру. Для іх незразумела элементарныя рэчы, якія былі і існавалі заўсёды на Беларусі. Як вельмі яскравы прыклад з майго жыцця. У мяне ёсць даволі блізкі чалавек, так, які з'яўляецца нашчадкам у трэцім пакаленні, то бок не бацькі, а бацькі бацькоў, так, бабуля і дзядулі пераехалі з Расіі у Беларусь, так, з Пскоўшчыны. Гэта недалёка ад Беларусі, там зусім побач. І з Украіны, то бок з'яўляюцца нашчадкамі украінцаў і расейцаў. Пры гэтым уявіць сабе савецкі час, ваенны час, а дакладней казаць, амаль адразу пасля ваенны час. Вось, і гэтыя людзі пераязджаюць, канешне, селяцца не ў вёсцы, канешне, яны адразу селяцца ў горадзе і адразу атрымліваюць усе плюшкі, якія толькі маюцца ў савецкай уладзе, бо іх падтрымліваюць, ім даюць адукацыю, ім даюць жытло і гэтак далей. І калі я кажу гэтаму чалавеку, мы разважалі на той час аб гісторыі беларусаў у Беларусі непасрэдна, і я кажу, што пасляваенны час Беларусі гэта было, кепскі час, бо, па-першае, адбыўся да вайны галадамор, ён таксама быў на Беларусі, як і ва Ўкраіне. Вось, і гэта моцна так падкасіла нацыянальны традыцыйны рух. Вось, былі рэпрэсіі, якія папросту знішчылі. Яны спачатку далі праявіцца ўсёй эліце літаратурнай, мастацкай, адукацыйнай на тэрыторыі Беларусі, а потым усіх рэпрэсавалі. Але гэта дзякуючы таму, што гэта адбылося толькі ва ўсходняй беларускай частцы, яно не выкасіла агулам усю Беларусь, так, усю беларускую традыцыю мовы. Дык вось, гэты чалавек, калі я кажу, што было кепска, было цяжка, сялянам не давалі пашпарты, вось, нават да гэтага дахадзіла, так, украінцы зараз, канешне ж, ведаюць. Я так падазраю, што нават усе ведаюць украінцы, што у савецкі час сялянаў, як бы мовіць, прыгняталі, прыціскалі тым, што не выдавалі пашпарты. Яны не маглі выехаць з калгасу
у нейкае нават мястэчка, якое было трошкі далей за бліжэйшы, так, і такі раённы, так, яны маглі толькі ў раёнку з'ездзіць, а вось, напрыклад, у абласны горад не маглі. Вось, на што гэты чалавек, з якім я ў той час гэта абмяркоўваў, скажа, што гэта лухта. Ён лічыў сапраўды, што гэта лухта, то немажліва, каб да 35 год, гэта, калі не памыляюся, ўжо была амаль 70-й год, 70-е гады мінулага стагоддзя, так, чалавеку не выдалі пашпарт. Вось, і нават кінуў такую мне абразу, паскуда такая, вось, уявіце сабе, што гэта ўсё адбылося з-за таго, што не дзяржава не выдавала пашпарт гэтаму чалавеку, так, маёй бабулі, напрыклад, ці дзядулі, а гэта адбылося з-за таго, што яны самі не хацелі гэтых пашпартоў сабе браць. І гэты чалавек лічыць сябе беларусам. Вось такі чалавек лічыць сябе беларусам, і іх да халеры ў Беларусі. Сапраўды. Таму, калі вяртацца ў з таго, чаго я пачаў, так, я ведаю, што сярод беларусаў не вельмі шмат чалавек, якія бы шукалі контент, па-першае, на беларускай мове сёння, бо навошта напружваць свае ягадзічныя мышцы, так, ці мозг. А вось сярод украінцаў, якія зразумелі гэта яскрава і на 100%, што трэба неяк пакінуць расійскую прастору, гэта можа аказацца карысным. І яны таксама, я заву вас далучацца да свайго каналу, бо упэўнены, што беларуская мова, яна амаль аднолькавая з украінскай, і калі верыць нашым вучоным, якія займаліся даследаваннямі, лінгвістам, якія займаліся даследаваннем беларускай і украінскай мовай, яны аднолькава ажно на 80%. То бок, вось існуе нейкія 20% слоў і выразаў, ну, такіх мясцовых, так, якія можна аднесці выключна да той ці іншай мовы. А я, напрыклад, сёння, калі не маю такой мажлівасці, каб глядзець контент на беларускай мове, то, конечно, я гляджу гэта ўсё на украінскай. Аддзельная вялікая дзякуй. Я хочу, конечно ж, агучыць для Антона Птушкіна гэта неверагоднай якасці контент. Да, ён рабіў яго на расійскай мове, але з моманту яго існавання гэтага каналу я ведаў, што гэта канал украінца, бо, калі не памыляюся, ён недзе там прамовіў, што пасля 14 году быў вымушаны з'ехаць з Донбасу ў Кіеў. І гэта мяне кранула, бо ўжо ў 2014 году я быў на баку Украіны. Ні ў якім разе, бо тое, што рабіла Расія з 96 году ў Беларусі, тое, што яна рабіла ва Ўкраіне, асабліва з 2014, гэта ні ў якія брамы, ведаеце, гэта агрэсар, гэта тое, што не павінна існаваць у сэнсе міравой культуры, у сэнсе міравога, не міравога, прабачце, светавога, мець нейкі светавы ўплыў агулам. Вось у свеце не павінна быць той Расіі, якая існуе сёння, фашысцкая, без павагі, абразлівая, я бы так бы мовіў, таму што мне вельмі не падабаецца, мы, беларусы, якія выраслі па сутнасці на гэтым расійскім кантэнце, у гэтым расійскім, не тое, каб сказаць, свеце, бо гэта сёння маецца на ўвазе іншае зусім, а вось пад гэтым уплывам да сённяшняй пары беларусы некаторыя дазваляюць сябе смяяцца з іншых моваў. Вось ведаеце, вось гэта глупота, якая існуе, што ёсць смешныя словы. Ха-ха-ха, глядзі, якія смешныя словы. Я памятаю, як мне расказвалі мае знаёмыя з Менску, дакладна з Менску, якія запрасілі да сябе сяброў з Расіі, так, яны прыехалі, там сидзелі, выпівалі ўвечары, і вось
калі аднойчы там усе ж размаўляюць расейскую, безумоўна, за сталом і гэтак далей, каб усе зразумелі, бо расейцы, на жаль, не разумеюць іншых моў, акрамя сваёй. У большасці, давайте так падкрэслім, у большасці, што ўсё ж такі яны не разумеюць толькі расейскую. Дык там за столом пачаліся вось такія, як бы, як заўсёды, вы ведаеце, так, а скажы на сваёй там мове там нешта такое-то. І вось яны дашлі да такого слова, як лапата, так, па-расейску лапата, а на беларускай, калі не памыляюся, на украінскай таксама, рыдлёўка. І гэтыя лярвы пачалі ржаць, тупа ржаць, і мае знаёмыя, яны абурыліся, бо гэта, знявага, страшная знявага. Што такога смешнага, навошта так ржаць, як коні, таго, што ў іншай краіне ёсць іншае слово, не лапата. Чаму яны самі не смяюцца над сваім словом лапата? Агулам, няўжо гэта ім не смешна? А вось з рыдлёўкі гэтыя тварыны чамусьці яны пачалі смяяцца. Гэта абразліва. І сёння гэта таксама застаецца. Я ведаю, што нават і украінцы, которые тут у Польшчы жывуць, сустракаю іх, так, і размаўляю з імі на вуліцы, то я таксама ведаю, што яны гэта падтрымліваюць. Агулам падтрымліваюць на нейкім там каранёвым узроўні у сваім мозгу, што яны маюць такое права здзеквацца па маім кшталце, так, што яны здзекваюцца над іншымі мовамі, бо, ведаеце, там польская мова для іх смешная чамусьці, для некаторых з іх. Давайте так удакладнім, што гэта не паўсюдна распаўсюджана, але ўсё ж такі ёсць некаторыя людзі, і калі вы глядзіце мой стрым, сярод вашых знаёмых такія таксама ёсць. Але што ў гэтым смешнага, я не разумею. А калі задумацца, то гэта проста той канструкт, які на нас надзелі і прымусілі следаваць гэтаму канструкту яшчэ ў савецкі час, яшчэ ў самым пачатку Савецкага Звязу, з гэтага бруднага месіва бандытызму і камунізму. Агулам там камуністам не было. Калі хто разбіраецца ў камунізме, то тое, што будавалі гэтыя ублюдкі на такім абшары, так, гэта не камунізм. Гэта проста бандытызм. Гэта проста быў захоп улады. Карацей кажучы. Я спадзяюся, што вы зразумелі ўсё, што я маю на ўвазе. І, канешне, цікава самому сабе гэта ўсё распавядаць, але б хацелася ўсё ж такі гэта неяк абмеркаваць у чаце. У чаце, так, онлайн, каб мець гэтыя 2-3 гадзіны, якія я выдаткоўваю на стрымы штодзень, каб паразмаўляць, проста паразмаўляць, падзяліцца гэтымі думкамі. Таму, калі не складана, падпісвайцеся. Мажліва, вы нават не разбіраеце ўсё ў гульнях, якія я збіраюся стрыміць, а калі халера, дзе ты ўзяўся, NPC гэта боль. Гэта боль у гэтай гульні, гэта боль. Так, амаль што чырвонае, трэба на мапе пашукаць адпачынак. Зона адпачынка. Таму падпісвайцеся, калі ласка, буду вельмі рады. Калі коротка, на стрымах я буду у асноўным, гэта Euro Truck Simulator і World of Tanks. Конечно ж, World of Tanks гэта будзе еўрапейскія серверы, ніякай дапамогі і нават у выглядзе на падаткаў у бок Беларусі ці Расіі. Гэта мой закон, якому я буду следаваць, якому я буду падпарадкоўвацца, а ўжо як вам там заўгодна, то так і рабіце. Вось, я вельмі люблю кіно, добрае. Не казаць, каб старое, але сярод маіх фаварытаў гэта Форест Гамп, гэта Die Hard, не ведаю, як крэпкі гарашак перакласці, гэта дурніца нейкая атрымліваецца. Вось такія вось фільмы, которые былі вельмі папулярныя ў нулявыя, у 90-е, але галоўнае, каб гэтыя фільмы мелі вялікі сэнс. Я вельмі апантаны з фільма «Храбрае сэрца». Гэты фільм не толькі мае ў сабе вялікі сэнс, як бы гэта
вялікую ідэю захавання сваёй незалежнасці, але ён вельмі поўніцца шматлікімі ведаеце гэтымі сэнсам у выглядзе алегорый. То бок кожны персанаж у гэтым фільме ён нясе вялікі сэнс, глыбокі, культурны і, канешне ж, архетыпічны. Вось такія фільмы мне вельмі падабаюцца. Увогуле фільмы Мела Гібсона мне падабаюцца амаль усе. Ёсць пытанні да Патрыёту, напрыклад, але ўсе астатнія вельмі люблю. А апошні з ягоных фільмаў гэта быў пра салдата, які не хацеў ваяваць. Вельмі спадабаўся, шыкоўны фільм, проста супер. Няма слоў. А узгадайце, калі ласка, фільм ягоны зноў жа ж «Апакаліпсіс». Просто неверагодная праца, неверагодная рэканструкцыя ўсіх гэтых падзеяў і палоўная канцоўка у сэнс, калі на ўсё гэта мракабессе прыязджаюць гішпанцы і халера, ты разумееш, ты як глядач разумееш, што гэта апакаліпсіс, сапраўдны апакаліпсіс для гэтага народу. І тое, што яны там тварылі, для них, можліва, было нейкім там і нармалёвым жыццём, так, з гэтае племя Майя. Гэта было ненармалёва для вяскоўцаў, якія там, паводле якога праходзіць і апісанне і распавед гэтага фільма. Але той, калі прыехалі гішпанцы, гэта было сапраўды апакаліпсіс для ўсіх. Для ўсіх, безумоўна, для ўсіх. І гэты фільм, проста ўражвае да дрыжыкаў. Вось такія фільмы люблю. Сённяшнія фільмы, конечно же, меюць меншую вагу, меюць больш сэнсу недзе там якога-небудзь аўтарскага, як я для сябе адзначваю. Асабліва гэта стала модным, калі плыня ў мастацтве з'явілася, калі мастак нешта робіць, каб іншыя зразумелі ягоную ідэю, але робіць гэта так мудрагеліста, так скрыта, што каб гэты код узламаць, выходзіць мноства часу. Трэба нейкія веды мець аб гэтым мастаку і так далей. І гэта, конечно ж, адлюстроўваецца і на кіно на сённяшні момант. Нейкі такі арт-хаус. Ён пранікае паўсюль, так? А вось фільмы простыя, каб прапагандыравалась, прабачце за гэтае слово, але каб гэта была добрая прапаганда добрых учынкаў, гэтага добрай мэты для чалавецтва цалкам. Не толькі для аднаго нейкага чалавека, так, для галоўнага героя, але для чалавецтва. Вось гэтага мне не хапае сённяшнім кіно, бо яно не падаецца ў такім выглядзе, каб гэты сэнс, гэтае добро, яно было зразумела адразу, так, як я ўжо казаў, гэта альтэрнатыўнае мастацтва, якое пранікае паўсюль, яно вымагае ад гледача быць адукаваным гледачом. Вось прыгадайце сабе, калі ласка, усё паўсюль і адразу. Кіно такое было, так? Не памятаю, карэйскае яно ці не карэйскае, але трэба нешта ведаць, каб зразумець усё гэта і вытрымаць гэтыя 2 гадзіны да самага канца. Потым усё гэта накласці, увесь гэты досвед, калі ты цалкам атрымаў у свой мы ўжо чырвоныя, і тут акурат адразу з'явілася запаліўная станцыя. Пашанцавала так некепска. Вось, і карацей кажучы, фільм добры, але, слухайце, як на маю думку, па-першае, гэта больш паловы часу было папросту згублена для адной ідэі, якую так спрабаваў выказаць рэжысёр гэтай ленты. Вось, але гэта можна было скараціць амаль удвая. Вось папросту. Тое, што рабілася ў 90-е, як у Форесце Гампе, такімі кавалкамі па 10 хвілін, тут у гэтым фільме расцянулі ажно на 2 гадзіны. Непрыемна такое глядзець, бо шкада страчанага часу. Я разумею, што была праведзеная праца у спецэфектах, у розных кшталту такіх, ведаеце, мувах, дыялогах, вось, і візуала. Да, безумоўна. Можа, камусьці гэта будзе цікава, хтосьці ў гэтым бачыць вялікі сэнс.
вялікую каштоўнасць. Але для мяне не. Калі б мяне запыталі, ці добры гэты фільм, ну вот я бы так яго і ахарактарызаваў. То вось у гэтым першае, другое, трэцяе, так, гэта добры фільм. Але калі ўзяць увесь фільм і цалкам прааналізаваць, ну, слухайце, значна лепш можна было зрабіць. Ну, гэта напэўна. Нешта я ўшоў далёка. Я яшчэ вельмі люблю мультыплікацыю. Апроч кіно, мультыплікацыя гэта таксама вельмі ценна, таму што калі што, у мяне 3 дзяцей, і мы з імі перагледзелі, ну, амаль увесь Дисней, амаль усе навінкі я дасюль нават праглядаю. І слухайце, перліны знаходзяцца, перліны вельмі някепскія, і я хачу, каб людзі, якія агулам таксама як і я маю дзяцей, яны ведалі пра іх, яны ведалі, што гэтыя творы не тое, каб мноства з іх, не тое, каб проста паглядзець і пабавіць час. Мноства з гэтых твораў вартае таго, каб іх вывучаць, вартае таго, каб уключаць сваім дзецям, вось дзеля гэтай чалавечай агульнай мэты, добрай. І на мой погляд, такія фільмы, такія творы, яны дапамагаюць пазбегчы таго, што сёння адбываецца брыдкае ў Беларусі ці ў краіне. Вось неяк так. Ніякой прапаганды там антыфашызму і так далей, але яны вучаць дзяцей добрым рэчам. Вот згадайце, калі ласка, мультфільмы савецкага часу, якія круцілі там на працягу 70-х, 80-х, якія былі створаны ў 70-х і 80-х годах. Гэта ж перліны таго часу. Гэта тое, аб чым сумуюць нашыя бацькі. Яны сапраўды сумуюць не па самому Савецкому Саюзе, яны сумуюць па тым эмоцыям, па той дабраце, па тым каштоўнасцям, якія давалі людзям, гэтыя рэжысёры і акторы. Успомніце Леонова, які быў, зорка. Успомніце, калі ласка, Райкіна. Ну гэта ўвогуле геній свайго часу. І да чаго ўсё гэта прыйшло, бо калі што, я не памятаю, каб на працягу апошніх 20 гадоў у ражцы нешта уключалі з таго часу, каб вось гэта было для дзяцей у такім сэнсе, што раніца, вот я памятаю, калі я быў малы у 90-х годах, раніца прачынаешся там у суботу ці у нядзелю і ўключаеш тэлевізор, а там, ну, для дзяцей такі блок перадач, там паўгадзіны ці гадзіна. І там круцілі ўсе тыя мультфільмы, якія былі створаны ў 70-х, 80-х. Гэта добрыя мультфільмы, але з расійскага тэлебачання гэта ўбралі вельмі даўно. Гэта ўсунулі, бо іншая мэта была ў рэжыма. Халера, опять ён. Глядзі ты на гэта, господі. Хоць ты едзь па левым баку заўсёды. Вось так, не коротко. Як вы бачыце, люблю патрындзець, да. Як ёсць. Прабачце, калі што. А калі не прабачце, то напішыце чаму. Напішыце каментар, пастаўце падабайку. Подпішыцеся на канал. Я спадзяюся, у мяне атрымаецца у размовах з вами прынесці больш света, больш добра ў наш свет, у наш рэальны свет. І зрабіць яго трошки лепш. Хаця б трошки, хаця б у тых баках, у тых зонах, на которые я магу паўплываць. Калі б меў $1 мільярдаў, безумоўна, я б вырашыў праблемы. Наняў бы кілераў, пазбавіўся б з Пашанкі, з лысага, які сядзіць у Крамлі. Ці з іх паплечнікамі. Вот папросту бы нагнаў бы на іх жаху. Але я гэтага не магу, таму спрабую быць добрым і ласкавым.
Хаця, можа, калі ў мяне будзе мільён падпісчыкаў узяць ды зрабіць, ведаеце, такія зараз вельмі папулярны зборы на ЗСУ, а я зраблю зборы на кілераў. За вынагороду такую вызначыць. За аднаго вусатага чырчырыка, за лысага крамлёўца. Ладно, гэта ўсё жарко. A następnie jedź dalej prosto. Jedź prosto. Так, што у нас тут 9 гадзін засталося, але мы ў Кале. Пад'язджаем да Кале. Зараз уже будзем рыхтавацца да... Калі не памыляюся, тут не паром, тут цягнік. На цягніку будзем пераязджаць. Я уже мільён раз на гэтым цягніку ездзіў. Гэта не так цікава. На пароме цікавейша. Мне больш падабаецца на паромах вандраваць. Тым болей, што у гэтай гульні ёсць дасягненне тычна парому. Гэта таксама прыемна, калі ты нешта там выконваеш, і яно табе дапамагае набліжацца да тваёй мэты галоўнай, каб выканаць 100% усіх дасягненняў гэтай гульні. А там, глядзіш, падкінуць яшчэ. Вось. Калі хто не ведае, прыгадаю, што мне вельмі падабаецца такога кшталту гульні, так? І наступнае ў гэтым годзе, што я б вельмі хацеў бы пастрыміць і набыць, гэта Flight Simulator. Вось, ён выходзіць у гэтым годзе, Microsoft Flight Simulator. Я яшчэ не гуляў мінулую частку, глядзеў толькі стрымы, і гэта ўражвае, гэта тое, што мне вельмі падабаецца. Калі будзе зніжка зроблена на Construction Simulator, гэтую гульню я праходзіў там, калі не памыляюся, у 80-м годзе, яшчэ першую частку. Вось, яна таксама мне падабаецца, то я яе куплю, яшчэ яе будзем стрыміць. Вось, а таксама, калі будзе выходзіць гульні з нармалёвай гісторыяй, такія як God of War, Ведьмар, Assassin's Creed, чаму не. Гэта ўсё мяне цікавіць. Я люблю такія гульні з нармалёвай гісторыяй, з цікавай гісторыяй. Іх таксама я хачу іх стрыміць, але яшчэ мяне тут нядаўна пасяціла адна думка, такая добрая. Неблага было б неяк паспрабаваць перавесці гульні на беларускую мову, бо, як вы разумееце, гэтая мова не папулярная, маем толькі украінскую на сённяшні час, ды то толькі з-за таго, што там пачалася вайна. Вось, многія пачалі падтрымліваць Украіну ў належным стане, які сёння яна мае. Вось, і недарэмна, так? Хаця б украінска ўжо з'явілася ў нас на прасторы, і гэта добра. Гэта добра. Маю намер такі, каб мець магчымасць перакладаць гульні на беларускую мову, так, але я яшчэ гэтым пытаннем займаюся, вывучаю, вось, і мажліва знайду крыніцы, якія мне ў гэтым дапамогуць, бо гэта, на сённяшні час гэта трошки складана. Гэта трошки складана. Як гэта рабіць, што гэта рабіць, і адным словам, пакуль яшчэ не пачаў гэтага рабіць, але планую. Было б няблага. Вось, было б няблага агулам у такім асяроддзі. Трэба лева. Злева, так, мы ў Кале, там дарога на Брюссель, калі не памыляюсь. Так, у Кале, а это на Брюссель, так. Добра памятаем. Вось, і увогуле ёсць такі добры чалавек, які сёння знаходзіцца ў вязні. Вось, ён рабіў вельмі много беларускамоўнага контенту. Ёсць такі канал Годны, гэта ягоны канал. Ёсць, быў у Беларусі такі добры склеп
беларускага брэндинга. Trzymaj się lewej strony. Так, ён прадаваў цішоткі, розных кшталтаў адзення. Так, тут едзем правільна. Вось, розных кшталтаў там рэчы з беларускай нацыянальнай сімволікай. Вось, і зараз ён, як я ўжо казаў, у вязні. Жаль, і вось ён, калі не памыляюся, ён быў у калабе з друкарняй, якая была ў Беларусі, а сёння ён пераехала в Польшу па усім вядомым прычынах. Вось, Янушкевіч. Вось, яны рабілі много перакладаў, але яны займаюцца літаратурай выключна. Вось, а я бы хацеў вельмі паспрыяць ці зарганізаваць, калі будзе такая магчымасць. Конечно, все упіраецца на сённяшні дзень у грошы, бо на гэта нужна немало так грошей. Вось, і калі яна мне з'явіцца, я, конечно ж, буду актыўна прадвігаць, спансараваць пераклады як кіно і серыялаў, і мультыплікацыя на беларускую мову, так і гульняў, таму што гэта вельмі карысна, гэта неабходна. Сёння гэта неабходна беларускай нацыі, бо я ўжо не адзін раз казаў, што калі мне нешта патрэбна, выключна на беларускай мове. Так, не на расійскай, не на украінскай, не на польскай, не на ангельскай, ці нямецкай. Я шукаю і у 90%, што не знайду. Вось нема гэтага, агулам нема. Таму гэта трэба развіваць. Беларусы у гэтым, гэта вельмі патрэбна беларусам. Гэта факт. А мне гэта неабходна, таму што я бачу ў гэтым вялікую місію, я бачу ў гэтым вялікую карысць. І менавіта праз гэта я магу зрабіць гэты свет лепш. Так, менавіта так. Так, 500 километров. Мы сегодня уже приедем. Напевно, спать не будем. Зараз уже доедем до Кале. Jedź prosto. А там 3 гадзіны і мы у Брытаніі. І яшчэ гадзіны 4 па Брытаніі. Таму ўжо хуценька у нас будзе магчымасць паглядзець, ці атрымаецца у нас здабыць гэтыя 2 дасягнення, які... Ай-яй-яй-яй-яй. Правафліў гэту камеру. Тут ужо 80 чамусьці, зноў 90. Ну таму што быў скрут такі. Цяжкі, таму павесілі гэтыя знакі. І панізілі абмежаванне. Да ладно. Тыя 800 евро. Гэта не 4,5. На сённяшні час у мяне самі вялікі штраф ці мандат быў на 4,5 тысячи евро. Zjedź w prawo. А вось і поезд. Прабачце, цягнік. З'язджаем право. Zjedź w prawo. Стаім налево, зноў направо, зноў налево і направо до цягніка. Przygotuj się do skrętu w lewo. Добра, Ганна. Прыгатаваліся і нават уключылі Skręć w паварот. lewo. Нікога нема? Нікога. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Прабачце, я глядзеў уверх. Глядзеў на другі манітор. Зноў 8. Адкуль тут? Тут же камер не было. Это адкуль? Это ён знизу, что ли? Як это? Ён знизу, типу, заўважыў мяне, парушаючага хуткасны рэжым? За дурніцы, так.
Бля, з-за сонца не бачу нічога. Тут у нас легковы транспорт, так, і наступне будзе грузовы. Вось ён. Грузовый, так, ёсць. Так, по правому боку у нас цягнік стаіць. Добра, зараз заедем. Хамуем потроху. Хамуем. Ой, пробачьте, это мне сегодня не удалось выспаться нормального. Тому позяхаю. И мы на месте. Так. Переезжаем у Фолкстон. Скале у Oczyszczanie nowej Фолкстон. trasy. 133 тысячи евро. Яхта W Queen. porządku. Znajdziemy inną trasę. Чого ти скуголиш, Ганна? Ми ж на місці. Стоп. Викручуємо вліво стерно. І потиху стартуємо. Так, не запам'ятовать, что у нас тут право... Не, левосторонний, левобоковый рух. Что мы у Англии, и тут по левому боку треба ехать. Так, уписываемся, добре. Skręć w prawo. О, нам направо треба. Я чомусь лічу, що наліво. Добре, виїхали. Jedź prosto. Так. На шосе бы выехать хуткостную, там бы 97 уже было бы веселее, а так? Согнуться 80 км на годину, ну такое. Слухайте, а справді, коли ось тут у Євротрак симуляторі їздиш, то по правому боку дороги, то по левым, ты разумеешь, что сапраўды гэта не так уже и тяжко. Хотя я себе гэта уявляў гораздо значна цяжэй. Падавалася гэта амаль не калісьці, амаль не выконвальным такім заданнем, каб перабудавацца з правого боку на левы бок, а тут пагуляў трошки ў Євротрак симулятор і нас сапраўды, ну хапіла там максімальна 1 гадзіны, каб усё зразумець і прызвычаіцца. Дзіўна.
Які еластичны мозг у чалавека. Як ён здольны перабудавацца. Здаров, хлопцы. Узенькая. Тут у нас что? О, не. Ну, давай, 97, ну. Не. Еще лимит. Восемь, 97, так. Полетели. Коли не помиляюсь, это 99 можно подъехать. Ну, бо 3 километра не покараются, а ось 4 ці 5, коли не помиляюсь, то это уже мандат. Ну, гэта хуткасць, як прыемна. Не тое, што там 80. Так, 2 хвіліны ўжо на месцы. 50? Жартуеш? А, камера. Ага. Вот так, тут туннели пачынаюцца, таму і камеру павесілі. Что это такое? Давай, проезжай. Ремонт. А я лічу заўсёды, што топ ігр жартуюць наконт ремонтаў. Чекай. Ой, знову разгоняться до 99, ну такое. Не, это хитровей. Jedź prosto. Сколько? 280 километров, 4 годины. 4 годины каля 30 хвилин, так, часу. У нас стрим вже 102 ідзе, ну, як я казав, 2 години повинно бути. На гэтую здачу. Там яшчэ дадаць час на куплю гаража. Але я бачу, што у нас грошай скапілася вельмі шмат. Уже 800, прабачце, тысяч еўра. Гэта 2 гаражы. Ну, так і зробім. Трэба купіць прычэпу, кстати. О, дарэчы. Трэба ж купіць прычэпу ў некаторыя мае гаражы, бо не без прычэпаў стаяць. А гэта падвысіць
іх аддачу. Так, яны прыбытак стануць прыносіць больше прычэпамі. То не ведаю, як зрабіць. Ці прычэпамі займацца зараз, ці гаражы. Прычэпа мажліва. Давайте зробім так. Мы зробім один гараж. Купім один гараж, так? Усіх там паналаджваем, так? І кіроўцаў, і цягачы. А на астатнія грошы купім прычэпы. Але не памыляюся, тут не трэба ніяк мудрыгеліста нешта выдумляць. Дакладна хопіць выстачыць нам і звычайных прычэпаў па 30 000, якія каштуюць тут. Вось гэтыя кубы, які зараз мы злева праязджаем. Вось таму. Воу, скаціна. Ты паглядзі на яго. Jedź dalej prosto. Ён што, спецыяльна гэта робіць і як? Jedź prosto. Просто ў мяне. Всё. Убачыў яхту і вырашыў сабе забраць, ці што? Гоп-стопнік. Trzymaj się prawej strony, a następnie jedź dalej prosto. Jedź prosto. О, нам зараз налево трэба будзе. З'езд. І там, я так разумею, ўжо і не шаша. Там ўжо будзе 70 і 80 абмежавання. Так, знижаем хуткасць. 36, 50. Zjedź w prawo. А 30 треба 20. Добре, поехали. Вось, што, а як у дальнабоя, зараз уже срака баліць на адным месцы сядзець толькі столькі часу. Хер яго ведае, як стрымеры сядзяць по 8 гадзін, за которыми я назіраю той же покер і бізорд. Але у мяне ўжо 2 гадзіны, нават не поўныя 2 гадзіны, мы сядзім і срака баліць. Трэба неяк падумаць з першых грашэй, якія, мажліва, я тут зараблю, купіць крэсла сабе нармалёвае. Каб хапала больш, чым на 2 гадзіны. До 97 километров засталося. Разогнался. Слушай, вон менты упереди. А я тут лечу. На низкой высоте, бляха. Паветраныя шары лётаць. Што іх так много, шмат тут у Брытаніі? Это што, фестываль нейкі? Паветраных шароў?
Колькі у нас яшчэ часу ў запасе? Яшчэ сотні в запасе. 24 гадзіны 30 хвілін. Халера, але ж мы хутка. Так. Небяспечны паварот. Трэба ўвогуле было на пеша перайсці, што ты так на машыне? Я разумею, што вялікая ў цябе машына. Бегач цэлы. Але сунешся ты. Вай. Ні дарэка, ні барака. Што гэта такое? 38 км на гадзіну. Ай-яй-яй. Балтеус. Што ты там у сваёй галаве маеш? Напілкі? Драўляныя. Так, добра. Разгон. Павышаем хуткасць, спадзяюся, нікога не ўбачым наперадзе. А ты мог ужо і затрымацца, калі на тое пашло, бо я цябе папереджваю. Вось, другая справа. Дзякуй. Тут зноў скруты такія. Я што, па гарах езжу? Кардзіф. Ці не ў Кардзіф наш груз? А мы щось яшчэ 135 кілометраў ехаць некуды будзе. Кардзіф быў злева. Ну ладно, мажліва, він проста гэты склад адносіцца да Кардзіфа, але тут... Хаця, ну мы так нармалёва прыязджаем, акурат по лентачцы. 128 километров у нас уже там амаль што стомленасць узросла до 100%. То бок нормально. Я б нават казаў круто. І ўсё так добра падыходзіць адно да аднаго. Так, бачу, што ўлева трэба, бачу. Skręć w lewo. Повольней. Не, ну тормозить не треба було. О, вельми добре, уписалися. Амаль професіонально. Так, глядишь, у дальнобою пойду працаваць, калі патрэбна будзе. Але, на жаль, ліцэнзію не выдаюць пасля праходжання гэтай гульні, так? Trzymaj się lewej strony, a następnie jedź dalej prosto. Jedź prosto. Trzymaj się lewej strony, a następnie jedź dalej prosto. Jedź prosto. Так, 93 километра засталося. О, шаша. Добре.
Зараз сотку возьмем. И по шоссе нормалево так худенько заедем. Ой, и что я перекрутил. Чуть не... Ну что это такое? Чему 80? Откуда это? Это за моста? Так. 85. Trzymaj się lewej strony. Блять. Что, сколько у нас еще? 49 километров. Половая дистанция, але по Zjedź w prawo. сілкових дорогах. Еть. Трошки. Ось так. Przygotuj się do skrętu w lewo. 36 zostaлось, уже худенько. Bardziej w słońcu. Skręć w lewo. Мы у Кардив приехали. Осталась кропелька. Только кропелька проехать. Якісь там 5 хвилин запарковать машину. Точнее, докладнее сказать, причеп.
Зараbić грошики, пайсці Przygotuj się do паспаць, skrętu w lewo. так, і атрымаць, я так разумею, за гэты дзень 2 Skręć w lewo. ачыўкі, так? 2 дасягнення на свой лік. Trzymaj się Так, ой, prawej позіхаць strony, a персонаж następnie пачаў. skręć w prawo. Тут он павінен ўправа, потым зноў ўправа. Skręć w prawo. Добра, добра, добра. Чырвонае святло, ты што не бачыш? Ганна. А? Ганна, га? Бачыш, ты не бачыш? Ой, зялёны, зараз поедем. А то кіпішыш. Круці баранку ўправа, круці баранку ўлева, хутчэй, хутчэй. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Ебой, мы на месцы. To była miła przejażdżka. Чаму толькі 40 хп? Ладно, хай будзе. Гэта будзе самы дарагі заказ, які я выконваў у гэтай гульні. Гэта так. Для вас, спадарства. Даражэй за яго я ніколі не выконваў ніводнага. Так, трэба... Тут это не то. Ось так. Трошки. Сюди. Зараз, з першого разу. Все зробимо. Так, крутимся. Ой, еще рано. Еще было рано. Не поглядел правая люстра. Чекай. Не. Что ж ты будешь робить? Не атрымалася з першага разу. Так, трошки сюди. Правим люстру, так, уписуємося, добре. Ну все, мы на месте. Грошики. И есть. Жопе шерсть. Першая ачыўка атрыманая. Так. І зараз мы за стырно ідзем і едзем на адпачынак, каб атрымаць наступную. Вельмі спадзяюся, што мы яе атрымаем усё ж такі. Так. Гэта 450 тысяч еўра за одни сотні зарабіць. І я маю намер гэта зрабіць зараз. Тут налево і зноўку налево, так? А, ехали. Трохи адремонтоваться, потому что я там пару разов не уписался.
дакладней казаць, упісаўся, але не туды, куды трэба. Нормалёва. Так, где тут есть вольное место? Все нам. Так. Рухавік выключили. Им и... Яшчэ не атрымалі. Ну-ка. Ну-ка, что он мне бракуе? Карьера не, купівля не, чепа, гаражи. Что по гаражах у нас? Оу, 264 усяго? А чому так мало? То ж було за 300. 380, коли не помиляюся. Ай, холера, ну обидно, ну. Курва. Не, ну так мы не отрымаем. Бля. Ой, как тебе понос пробрал, курва ты. Ладно. Что мы робим? Мы купляем гараж, по-перше, так. В Британии есть, в Нидерландах нема. Так, у меня есть у Норвегии, у Швеции, у Финляндии. А, где ще мне треба? Прибалтиці. Клайпеда. Так, Клайпеда. Клайпеда, окей. Зараз в агенцію і наймаємо персонал. Сюди. Так, другий керовця. Я уже сподівався, что мы атрымаем гэты achievement. Другі... ну... Неприємно, конечно. Це правда, я хотел іншого. Так, что у нас есть уживаного? Не, сюди нам не треба, нам треба тут. По одной зорочці. Ага, 112 і 5 зорок. 112 і 5 зорок. Коли не помиляюся, яно дорожейше. Ну, купляем. Гэта докладно купляем. Так. Добре. Окей. І йдемо в автосалон. Де ми там? Все, на Литва, Ман. Это добре. Что у нас? 100... я на 107 коштує. Але ж я дурень. Ідіот. Я на 107 коштує і за 115 купив. Ой, боже, дурень. Ну, будуть стримани. Так, добре, окей. Йдемо назад і купляємо причепи, але найперш нам треба купити 3. Так, у Литву, у Катовіце, Турку і Клайпеда. О, так, Клайпеда – це Литва. Ось туди нам треба купити 3, у Турку 3. Так. Ну, давай. Один есть. Другий есть. Так, і третій. Може третій гэты контейнеровоз? Бо ми ж у порті як Клайпеда. Так. Добре. Коли не помиляюся, то треба
Наступны у нас які будзе? Кале. О, там таксама. Кале. Добра. Добра, зноў. Кале. Так, окей. І контейнеровоз, так? Окей, так. Далей гаражы. Наступны у нас Катовіца. А Катовіца, калі не памыляюся, гэта... Ой, што я нарабіў? Гэта у нас... Без порту. Гэта просто горад Катовіца. Без порту, таму просто будзем простакутнікі гэтыя купляць. 3 штукі. І трэці таксама. Не-не-не, сюди. Добра. Окей. Вяртаемся до гаражоў. Наступнае у нас будзе Стокгольм. Стокгольм. У нас яшчэ 280 тысяч ёсць. У Стокгольме, калі не памыляюся, зноў трэба 3 тыя самыя. Турку. Вось тут. Бо порта нема. А будзе 3 аднолькава. Так, Стокгольм маем. Зараз зноў пасля Стокгольму Люблін ідзе. 177. Што я раблю? Прабачце, гэтыя рукі. Люблін. Люблін гэта суша. Недзе тут. Таму 3 аднолькавыя бярэм. Так. Окей. Туди. Поршні для Любліна. Окей. І у нас засталося 76 тисяч, гэта 2 прычэпа. Гэта 2 прычэпа, 2 прычэпа, 2 прычэпа. І мы іх набудзем для турку. Турку у нас мало зарабляе, але... Что у нас еще тут есть? Ага, еще Краков. Чому продуктивность 0 у турку? Что там не так? Турку... А, это же Россия, не? Это каля России. У Эстонии. Дивно. Так мало. Так, 2 причепы, 2 причепы, 2 причепы, 2 причепы. 2 причепы. А у нас зарабляють нормальово у Познані і Нюрнбергу. Причому ж я туда не куплю по одному. Нюрнберг і Познань. Так і зробимо. Так і зробимо. Нюрнберг. Это не за тот, так. И Познань. Так, Познань. Катовица, Краков, Лодзь, Люблін, Познань. Добре. Ну что, усі гроші ми розпрактували. Не
Не ведаю чаму, але маем толькі 260 тысяч на дабу. Гэта мала. Мала, бо учора, калі не памыляюся, калі мы рабілі стрым у апошні раз, гэта было 380. Я ад гэтага адняў 30 тысяч, якія зарабляю ў сваіх сярэдніх, і аказалася, што толькі 260. 260, і гэта не хапае. Таму другое дасягненне так і застанецца неадкрытым на сённяшні дзень. Расчараваны трошкі я, але як ёсць. Гульня гэта гульня. Галоўнае, што мы ўсё ж такі сабе зарабілі на другое дасягненне. Спадзяюся, вы бачыце, што я зараз вам транслюю. Так, Profit Hunter мы атрымалі. Вось, Profit Hunter мы атрымалі. Галка ў нас з'явілася. Вот, я спадзяваўся, што мы атрымаем яшчэ Swimming in Success, але як ёсць. Добра, расчараванню болей мы не давяраем. Зноў жа паўтару для вас, што мне цікава My Precious, чаму яно не атрымліваецца, хаця я перафарбоўваю цягача ў сваю мультикалор. Слухайце, гэта мультикалор незразумелае, што гэта азначае. Можа, штосьці сапраўды не так раблю. Спрабуем гэта яшчэ раз зрабіць на наступным стрыме. Каб не быць баласлоўным. Вось, яшчэ што мне цікавіць, што мы будзем рабіць, гэта, канешне же, даследаванне ўсяго прыбалтыйскага рэгіёну. Гэта будзе першаснае ў мяне, і падругаснае гэта Скандынавія, таму што тут ёсць две ачыўкі, якія датычацца менавіта гэтых, то бок трэба зведаць усе гарады, як у Прыбалтыцы, так і ў Нарвегіі, не Нарвегіі, у Скандынавіі, і такім чынам яны атрымаюцца. Вось, і далей мы будзем многа фарміць, таму што трэба ў кожным з гэтых гарадоў адкрыць свой гараж. Так, трэба разведаць як мага больш шляхоў, дарог, каб важліва атрымаць ачыўку, которая называецца Pathfinder. Ой, не ведаю, як гэта будзе, калі трэба будзе ўсе базы зведаць, калі трэба будзе зведаць усе закуточкі па ўсіх трасах, гэта будзе, канешне, нялёгка. Ну і добра, на гэтым мы з гульнёй скончым. Дзякую вам вялікі за ўвагу. Дзякую, што далучыліся да гэтага стрыму. Вось, безумоўна, як і заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну і ўсяго вам добрага. Спадзяюся, дзень у вас